Чаму беларусаў просяць адмовіцца ад пенсій? Якая праблема здарылася ў Беларусі, пакуль Лукашенко за мяжой, а таксама што прыдумаў новы міністр і які важны указ быў падпісаны авансам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Улады нечакана звярнуліся да пажылых беларусаў і прапанавалі ім адмовіцца ад пенсій. Праўда, гаворка ідзе выключна пра тых пенсіянераў, якія працягваюць працаваць. Ім прапанавалі схему, якая працуе наступным чынам. Калі беларус дасягае пенсійнага ўзросту, то ён можа звярнуцца ў дзяржаўныя органы і адмовіцца ад выплат. І тады яны трохі падрастуць у будучыні. Калі адмовіцца ад пенсіі на 2 месяцы, то яна пасля вырасце на 1%. Калі адмовіцца на 1 год, то пенсія павялічыцца ўжо на 6%, а калі на 2 гады, то вырасце на 8% і далей, плюс 2% за кожны наступны год. Але максімальная надбаўка будзе абмежаваная, і яна складзе максімум 14%. Для гэтага трэба будзе адмовіцца ад пенсіі на 5 гадоў ці больш. Праўда, калі паглядзець нават на афіцыйную статыстыку працягласці жыцця, то заўважны адзін нюанс. Цяпер беларускія мужчыны выходзяць на пенсію ў 63 гады, а жывуць у сярэднім 64-65. То бок да такой павышанай пенсіі дацягне далёка не кожны беларускі мужчына. Але сярэдняя працягласць жыцця ў жанчын складае ажно 78 гадоў, таму для іх у такой прапанове ёсць пэўная выгада. Лукашенко працягвае свае азіяцкія гастролі, і цяпер ён знаходзіцца ў Інданезіі. Там ужо прайшла яго сустрэча з членамі ўрада і кіраўнікамі інвестыцыйных кампаній ды дзяржаўных карпарацый. Усім ім Лукашенко паабяцаў максімальную адкрытасць і супрацоўніцтва. Цытата: «Калі мы можам нешта для вас зрабіць, то, калі ласка, мы чакаем вас у Беларусі. Наведайце нашы вытворчыя кампаніі, нашы прадпрыемствы. Калі вас нешта зацікавіць, лічыце, што ўсё гэта можна рэалізаваць». Канец цытаты. Сумесныя інвестыцыйныя праекты і сталі галоўнай мэтай гэтага візіту. Таму можна сказаць, што Лукашенко фактычна паехаў шукаць грошы. Ну а пакуль кіраўнік у ад'ездзе, у Беларусі зноў неспакойна. Калі Лукашенко абедаў Сі Цзіньпінам, вялікая група украінскіх дронаў заляцела ў Беларусь і праз Магілёўскую вобласць накіравалася ў Расію. На шчасце, ніводны з іх не ўпаў на беларускай зямлі, а затым па новай усплыла тэма ўсё тых жа рэтранслятораў. Галоўнакамандуючы ўзброеных сіл Украіны Александр Сырскі намякнуў, што беларускія ўлады атрымалі ўрок. У сваім апошнім інтэрв'ю ён паведаміў, цытата: «Учора ў Беларусі зноў фіксавалі працу аднаго з рэтранслятораў. Іх не дэмантавалі. Больш яны іх уключаць не будуць і усвядомяць, што так рабіць не трэба». Канец цытаты. Гучыць пагрозліва, прычым што пад гэтым маецца на ўвазе, Сырскі удакладняць не стаў. Але з такой яго фармулёўкі вынікае, што удар па тым рэтрансляторы ўсё ж адбыўся. Пытанне толькі ў якой форме. Альбо гэта быў дыстанцыйны ўзлом, альбо ўсё ж па вышцы ціхенька хлопнулі дрона. Ну і акрамя таго, Сырскі выказаўся пра небяспеку новага наступу з беларускай тэрыторыі. Ён лічыць такі сцэнарый малаверагодным. Маўляў, пасля апошніх падзей Лукашенко ўжо не пагодзіцца зноў выкарыстаць Беларусь як плацдарм для наступлення расіян. Разам з тым, украінскае камандаванне цалкам не адкідвае такі варыянт развіцця падзей і ўзмацняе абарону сваёй паўночнай мяжы. Але паводле звестак Сырскага, найбольш верагодным сцэнарыем з'яўляецца наступленне з тэрыторыі Бранскай вобласці ў кірунку Чарнігава. Галоўнай мэтай такой аперацыі будзе не захоп Кіева, а расцягванне лініі фронту і прымушэнне Украіны перакінуць частку сваіх войскаў з іншых участкаў, дзе цяпер ідуць найбольш актыўныя баявыя дзеянні. Трывожная актыўнасць пачалася ў беларускіх ваенкаматах. Цяпер некаторых ваеннаабавязаных з катэгорыяй прыдатнасці нягодны ў мірны час сталі выклікаць у ваенкамат на пераагляд пасля 27 гадоў. Трэба гэта, каб праверыць, ці застаўся ў людзей дыягназ, які вызваляе ад службы. Прычым раней такога ніколі не было, і з чым звязаная такая актыўнасць, пакуль што не вельмі зразумела. Бо калі чалавек і так не адслужыў па медпаказаннях, то пасля 27 гадоў да яго не можа быць ніякіх пытанняў. Па законе такога беларуса не могуць прызваць нават на зборы. Адзіная нагода яго выкарыстаць – гэта вайна.
Адмыслова пад Мікалая Лукашэнку ў Беларусі створаць цэнтр спецыяльнасцяў будучыні. Яго адкрыццё ўжо анансаваў Лукашенка старэйшы, які працягвае суправаджаць малодшага сына па жыццёвым шляху. Скончыўшы з Мікалаем і школу, і універсітэт, Лукашенка ўзяўся за працаўладкаванне любімага сына. І цяпер для самых таленавітых беларускіх спецыялістаў будзе створаны цэнтр прафесій будучыні, куды, вядома ж, уваходзяць і біятэхналогіі, на якіх спецыялізуецца Мікалай Лукашенка. Праўда, калі гэты цэнтр запрацуе і каго туды запросяць, акрамя беларускага прынца, пакуль што дакладнай інфармацыі няма. Дарэчы, партал «Зеркало» пацікавіўся аднагрупнікамі Мікалая, якіх прывезлі разам з ім на выпускны ў Пекін. Дык вось аказалася, што як мінімум адзін з гэтых хлопцаў раней ужо трапляў у навіны. Аляксей Гаўрычкоў адзначыўся ў 22-м годзе падчас так званага адкрытага ўрока Лукашэнкі, які праходзіў у БДУ. Тады хлопец расказаў Лукашэнку анекдот пра Гітлера, а ў адказ атрымаў ці то за ўвагу, ці то жарт з блатным ухілам. Есть такой анекдот. Это интересно. Анекдот давай. Сделал себе парень майку с портретом Гитлера и в сердечке. Так прилетело несколько ударов по голове, избили до полусмерти, он еще из комнаты не вышел. В общем, и раньше, собственно, этот анекдот бы казался абсолютно бредовым, смешным. Но сейчас я, как человек, любящий историю, интересующийся, часто сижу в разнообразных исторических сообществах, и сейчас наблюдаю... Не говори «сижу», это плохое слово. Нахожусь там или что, то не дай бог еще услышат там. Общаюсь в исторических сообществах. Вот. Цікава, што гэтымі днямі, акрамя малодшага сына Лукашэнкі, выпускны адсвяткавала і яго ўнучка Дар'я, дачка яго сярэдняга сына Дмітрыя і Ганны Сялок. І сыну, і ўнучцы Лукашэнкі цяпер 21 год, і абое яны вучыліся за мяжой. Мікалай у Пекіне, а Дар'я ў маскоўскім МГУ, дзе скончыла эканамічны факультэт. Пару гадоў таму ўнучка Лукашэнкі спрабавала сябе ў якасці тэлевядучай. Яна грала ролю Юсты ў беларускім спартовым шоу з назвай «Героі», якое было вырабленае пад патранажам структуры, якую узначальвае яе бацька. Але шоу асаблівай папулярнасцю не карысталася. І на гэтым тэлекар'ера Дар'і Лукашэнкі пакуль што скончылася. Падобна, што яшчэ да сваёй камандзіроўкі Лукашенка падпісаў указ, пра які паведамілі толькі цяпер. Згодна з ім былі памілаваныя 32 чалавекі, сярод якіх як мінімум 28 палітвязняў. І гэта нікога не здзівіла, бо звычайна перад дзяржаўнымі святамі па памілаванні вызваляюць 2-3 дзясяткі чалавек, асуджаных па палітычных артыкулах. Так і цяпер. Указ прымеркаваны да 3 ліпеня, і на гэты раз памілаванне прайшло без перамоваў з амерыканскай дэлегацыяй. Дарэчы, пра 3 ліпеня хвалюецца не толькі Лукашенка. У будучыя вялікія выхадныя міліцыя пойдзе з прафілактычнымі візітамі да праблемных беларусаў. Гэтыя абыходы адбудуцца з 3 па 5 ліпеня і закрануць тых людзей, цытата, якія патэнцыйна могуць ствараць пэўныя праблемы. Міліцыя сцвярджае, што ўсё гэта ў першую чаргу накіравана на папярэджанне бытавых злачынстваў, але не выключана, што такая прафілактыка закране і тых, хто меў судзімасць за палітыку. Любімае ведомства Лукашэнкі насмяшыла беларусаў. Камітэт дзяржаўнага кантролю паказаў, як разабраўся з разбітай дарогай у Круглянскім раёне, і апублікаваныя кантралёрамі фотаздымкі ў фармаце «было і стала» прымусяць вас рагатаць. Справа ў тым, што на здымках да прыезду КДК бачная цалкам размытая грунтоўка з глыбокімі каляінамі ад вялікагрузнай тэхнікі і вялікімі лужынамі, праз якія немагчыма праехаць. Ну а на свежых кадрах пасля прыезду КДК ўжо зусім іншая сітуацыя. Там няма ні лужын, ні гразі і можна добра праехаць. А смех у тым, што гэта тая ж дарога, проста летам яна высахла. Лукашенка працягвае зарабляць на праблемах свайго так званага старэйшага брата. І цяпер беларускі бензін для Расіі значна падаражэў. За апошні тыдзень кошт бензіну маркі АІ-92 вырас прыкладна на 6%, а калі параўноўваць з пачаткам мая, то цана павялічылася амаль у 2 разы. Адначасова з гэтым выраслі аб'ёмы продажу, бо цяпер пасля дакладных украінскіх удараў расіяне сутыкнуліся з недахопам паліва амаль па ўсёй краіне.
Новы міністр культуры Беларусі Марат Маркаў хоча зняць кіно пра армію. Як заўважылі журналісты партала «Зеркало», цяпер Мінкульт і Беларусьфільм нават абвясцілі конкурс сцэнарыяў, і прыярытэтныя тэмы там пазначаныя. Напрыклад, цытата: «Праца разлікаў, якія выконваюць задачы баявога дзяжурства па супрацьпаветранай абароне і цэлях, якія парушылі дзяржаўную мяжу ў паветранай прасторы». Канец цытаты. То бок у перакладзе з чыноўніцкай мовы на чалавечую выходзіць, што гэта можа быць фільм пра барацьбу з дронамі, якія апошнім часам сотнямі залятаюць у Беларусь. Яшчэ адна тэма, зноў цытата: «Разгортванне групоўкі беларускай арміі на заходніх рубяжах для прадухілення патэнцыйнай агрэсіі краін НАТО ў 2020 годзе». Тут гаворка, магчыма, ідзе пра заявы Лукашэнкі пасля пачатку масавых пратэстаў. Тады ён сцвярджаў, што Польшча хоча захапіць Гарадзеншчыну, а НАТО ляскае гусеніцамі на мяжы. Ну а тры іншыя тэмы — гэта ўзмацненне аховы мяжы, з'яўленне новага ўзбраення ды дзейнасць 52-га асобнага спецыялізаванага пошукавага батальёна, які займаецца раскопкамі пахаванняў і месцаў баёў. Сам фільм павінен з'явіцца да 23 лютага 2028 года, калі будуць адзначаць 110-годдзе ўзброеных сіл Беларусі. Нечаканыя госці завіталі на пляж у Валожынскім раёне. Цэлы табун дзікіх коней прыйшоў да вадасховішча, каб выратавацца ад спёкі. Прычым былі як дарослыя жывёлы, так і жарабяты. Коні зусім не баяліся людзей і паводзілі сябе неагрэсіўна, а некаторыя нават дазвалялі сябе пагладзіць. Дарэчы, гэтыя дзікія коні, якіх называюць тарпанамі, маюць галандскае паходжанне. Менавіта Нідерланды перадалі Беларусі першых такіх жывёл у 2019 годзе. І з таго часу іх папуляцыя прырастае на 40 галоў штогод. І ў гэтых каней ёсць важная функцыя. У прыродзе яны выконваюць ролю своеасаблівых жывых газонакасілак, якія падтрымліваюць палі ў добрым стане і не даюць ім зарастаць. Гэта дазваляе забяспечваць зуброў, аленяў і іншых жывёл маладымі, сакавітымі і пажыўнымі кармамі. На ўсякі выпадак нагадаем, што эколагі просяць не карміць дзікіх каней, каб тыя не прызвычаліся хадзіць у пошуках ежы да людзей. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.